Культурная раніца з Таццянай Сапегай. Хвала Христу, 24 верасня 1815 года нарадзілася цудоўная паэтка Габрыэля Пузыня. Узгадваем яе сёння разам з нашай госцяй у студыі радыё Марыя, даследчыца, перакладчыца, паэтка, кандыдат філалагічных навук Ірына Богданович. Хвала Христу! Хвала навеки! Вітаю, спадарня Таццяна, вас і нашых радыёслухачоў. Шчыра вітаем, таксама радыя бачыць вас у студыі радыё Марыя. Спадарня Ірына, як даўно вы займаецеся гэтай тэмай, калі вас паклікала Габрыэля Пузыня, каб даследаваць яе жыццё і творчасць? Габрыэля Пузыня паклікала мяне заглыбіцца ў яе творчасць ужо даволі даўно. Было шмат такіх прыступак да гэтай справы, калі я ўжо, можна сказаць, цалкам пагрузілася ў яе творчасць, у атмасферу яе творчасці. Але на пачатку гэта былі такія толькі згадкі, прысутнасць яе так у кантэксце літаратурнага працэсу 19 стагоддзя. І гэтаму паспрыяла мая акадэмічная праца найперш і пераход ва універсітэт у сярэдзіне 90-х гадоў, дзе мне прыйшлося выкладаць літаратуру Беларусі 18-19 стагоддзя. Бо у акадэмічны час да гэтага я займалася пераважна літаратурай беларускай пачатку 20-го стагоддзя, 20-30-х гадоў, першая палова, скажем так, 20-го стагоддзя. А тут мне прыйшлося непасрэдна заглыбіцца у стагоддзі раней. І ведаеце, гэта было для мяне надзвычайным адкрыццём. Таму што, канешне, з такіх хрэстаматыйных ведаў, базавых ведаў ты валодаеш нейкай інфармацыяй, скажем, ведаеш Дуніна Марцінкевіча, Францішка Багушевіча, канешне ж, Адама Міцкевіча, але ўсё-такі шмат постацяў застаецца за, скажем так, шырмай гістарычнай, табе невядомыя. І вось якраз у 90-е гады пачаўся працэс такога актыўнага уводжання у кантэкст літаратурнага жыцця Беларусі пісьменнікаў, паэтаў 19 стагоддзя, 18 стагоддзя, якія пісалі на пераважна польскай мове, так званых польскамоўных пісьменнікаў нашага краю, Беларусі, бо фактычна наша культура мае такую спецыфіку, што яна літаратура, яна была шматмоўнай ужо пачынаючы, можна сказаць, з часоў Рэнесансу. Мы ведаем, напрыклад, песню пра зубра Міколы Гусоўскага, яна была напісана на лацінскай мове. Якая гэта літаратура? Мае яна дачыненне да Беларусі ці не? Канешне ж, гэта наша літаратура Беларусі. Гэтаксама і з пісьменнікамі 19 стагоддзя. Збольшага ведаем, думаю, нашы слухачы таксама гісторыю нашага краю, ведаем, што ў 19 стагоддзі мовай такога афіцыйнага ўжытку і культурнага ўжытку у тагачаснай Беларусі, якая была ўжо ў складзе Расійскай імперыі, была мова польская, якая засталася як традыцыя яшчэ з часоў Рэчы Паспалітай. І таму нашы пісьменнікі пісалі на гэтай мове. Яны жылі тут. Гэта нашы людзі з нашых маёнткаў беларускіх, двароў, пачынаючы, скажем, у 19 стагоддзі з Адама Міцкевіча, яго сяброў філаматаў, Тамаша Зана, Яна Чачота, больш старэйшыя такія пісьменнікі, як Антоній Эдвард-Адынец, Ігнацый Ходзька. Гэта культурная, літаратурная эліта таго часу. Пераважна, канешне ж, была творчасць
пісаць іх на польскай мове. І гэта гістарычная рэальнасць Беларусі. Таму вельмі важным такім культурным феноменам 90-х гадоў 20-го стагоддзя было тое, што і акадэмічная навуковая грамадскасць, і універсітэцкая пачалі актыўна распрацоўваць, уводзіць у жывы такі ўжытак навуковы і выкладчыцкі гэту канцэпцыю польскамоўнай літаратуры Беларусі як часткі нацыянальнай літаратурнай традыцыі, нашай нацыянальнай літаратуры Беларусі. І я захапілася вельмі гэтым, таму што мне гэта здалося вельмі справядлівым, бо як можна было адкінуць творчасць нашых геніяльных творцаў, таго ж Адама Міцкевіча называць увесь час там польскім паэтам, хаця, конечно, нашы суседзі палякі лічаць яго польскім паэтам, але для нас ён не проста польскі паэт. Вось гэта, як мы цяпер гаворым, польскамоўны паэт Беларусі. У гэтым была свая важная такая дэталь, якая, калі мы, напрыклад, кажам, што, напрыклад, Міцкевіч быў польскі паэт, з беларускага паходжання, то гэта ўсё роўна як бы не робіць Міцкевіча прысутным у беларускай літаратурнай традыцыі, у беларускім руху літаратурным. Вось ён як быццам ён недзе збоку. А вось такая канцэпцыя польскамоўнай літаратуры Беларусі, канцэпцыя шматмоўнай літаратуры Беларусі, яна давала магчымасць менавіта ўспрымаць гэтых пісьменнікаў як сваіх, як роднасных, як прадстаўнікоў нацыянальнай айчыннай літаратуры Беларусі. І вось гэта было працэс вельмі актыўны, як я ўжо сказала, замацаваўся і пачаўся ў 90-е гады. Конечно, не ўсе былі прыхільнікамі гэтай ідэі, былі вельмі такія, сярод сур'ёзных навукоўцаў таксама прыхільнікі таго, што толькі творчасць на беларускай мове дае падставу лічыць пісьменніка беларускім пісьменнікам, але ў той жа час гэта канцэпцыя набывала ўсё больш і больш прыхільнікаў, і мне здаецца, гэта робіць літаратурны працэс на Беларусі вельмі такім шматстайным, грунтоўным, прыгожым і моцным. Мне здаецца, гэта вельмі правільная, важная ідэя. І вось Габрыэля Пузыня якраз такі прадстаўляла ўжо наступнае пасля Філаматаў пакаленне літаратараў сярэдзіны 19-го стагоддзя. Творчасць яе актыўна выпадае на 40-е, 60-е гады 19-го стагоддзя. Яна, конечно ж, упітвала ў сябе вось тыя ідэі, тыя думкі, вобразы, якія да яе ўжо стварылі ў сваёй творчасці Адам Міцкевіч і Філаматы, наследавала іх творчасць. І таксама па традыцыі яна пісала на польскай мове. І гэта было зразумела і натуральна, бо былі выданні, былі газеты, часопісы, кнігі выдаваліся на польскай мове, а беларуская творчасць на беларускай мове была з'явай даволі рэдкай і, скажем так, яна была вельмі рэдкай і вельмі такой, скажем так, выключанай з такога прафесійнага літаратурнага працэсу, хаця творы, якія з'яўляліся, яны значныя таксама. І ў мяне пачалося знаёмства і ўжо такая актыўная праца на паглыбленне ў творчасць Габрыэлі Пузыні менавіта ў сувязі з тым, што выкладаючы літаратуру Беларусі 19-го стагоддзя, я вельмі захапілася беларускай ананімнай паэмай «Мачаха». Настолькі прыгожы рамантычны твор. У нашы хрэстаматы ён увайшоў з 70-х гадоў, 80-х гады ён быў ужо ва ўсіх хрэстаматыях, мы вывучалі у курсе літаратуры 19-го стагоддзя гэты твор, які быў падпісаны цікавым псеўданімам Адэля з Устроні. І вось такая загадкавая Адэля з Устроні
паэма «Мачаха» на беларускай мове, такі романтычны твор, вельмі прыгожы твор, з фальклорнымі такімі элементамі і з такім, ну, як тады прынята гаварыць было, літвінскім патрыятызмам, бо мы ведаем, што Літва, Беларусь — гэта, скажем так, тоесныя рэчы ў кантэксце 19 стагоддзя. І мне вельмі было цікава ўсё-такі, хто ж стаіць за гэтым псеўданімам. І калі я пачала свае розшукі, пошукі і ідэі, якія ў мяне пачалі ўзнікаць, то самай рэальнай відавочнай постаццю, якая магла бы хавацца пад гэтым псеўданімам Адэля з Устроні, мне бачылася менавіта Габрыэля з Гюнтера ў Пузыня. І вось, захапіўшыся гэтай ідэяй, я пачала шукаць аргументы, доказы таго, што так, сапраўды так, вось яна рэальна можа быць такой аўтаркай. І ўсе мае аргументы, і творчыя, і біяграфічныя, якраз працавалі на тое, што мая гіпотэза, мая ідэя мае, ну, грунт пад сабой. Яна не нейкая нереальная, фантастычная, вось яна вельмі такая, ну, гарманічна укладваюцца ўсе факты ў тое, што яна можа быць вось гэтай самай таямнічай Адэляй з Устроні. Ну, на гэтую тэму я напісала цэлы шэраг артыкулаў. Першы з іх з'явіўся ў 2006 годзе, і ён называўся «Загадка Адэлі з Устроні». Наступным годзе, у 2007 уже быў артыкул «Адэля ці Габрыэля. Працяг гэтых пошукаў». І яшчэ цэлым шэрагам наступных гадоў я ўсё яшчэ працягвала хварэць гэтай тэмай і шукала яшчэ доказы таго, што менавіта Габрыэля можа прэтэндаваць на ролю аўтарства гэтай прыгожай рамантычнай паэмы на беларускай мове, бо ўжо яна, скажем, паўнавартасна ўваходзіць у кантэкст беларускай літаратуры. Мне знайшлося вельмі шмат ускосных аргументаў, і, конечно, на жаль, не ўдалося ў маіх архіўных пошуках, у архівах Польшчы і Літвы знайсці некага рэальнага дакумента, сведчання, ну, напрыклад, ліста да каго-небудзь, ці, ну, нейкую згадку нейкай мемуарнай крыніцы, што так, сапраўды, вось гэта яе аўтарства твор. Такой даведкі у мяне няма, таму гэта на ўзроўні гіпотэзы застаецца, але яна, мне здаецца, напоўнена вельмі такім рэальным зместам, ну, і мне здаецца, яна вельмі прыгожай і такой, ну, адэкватнай сітуацыі. Ну, і трэба сказаць, што пакуль што, ну, ніхто з навуковай супольнасці не абверг гэтую ідэю, хаця, ну, не ўсе, скажем так, прынялі яе так, ну, адназначна, вось, але з цікавасцю прынялі многія навукоўцы, вось, але і ніхто не высунуў нейкай альтэрнатыўнай кандыдатуры, што вось вам, калі ласка, гэта вот гэты менавіта чалавек напісаў гэты твор. Вось, так што пакуль што гэта, нават калі так і будзе, все роўна гэта сам па сабе цікавы феномен, цікавы факт. Таму для мяне таксама вось Габрыэля Пузыня яшчэ і выступае як магчымая аўтарка беларускай паэмы «Мачаха». Яна не падпісана псеўданімам Адэля з Устроні, падпісаны верш, які разам у рукапісе у адным канвалюце быў змешчаны з гэтай паэмай, верш «Кракаў». Польскамоўны верш «Кракаў». І вось ён быў падпісаны Адэля 1850 Устроні. Ну і вось так Адам Осіпович Мальціс, які адкрыў гэту паэму і зрабіў яе першую публікацыю, ось ён у сваім уступным слове напісаў, што гэта вельмі такі высокі па мастацкіх узроўнях твор, які мог напісаць толькі, ну, высокага прафесіяналізму аўтар, талент якога роўны таленту Дуніна Марцінкевіча. Ну і менавіта ён сканцэнтраваў, ён утварыў гэты псеўданім Адэля з Устроні, бо верш «Кракаў» быў падпісаны Адэля проста, збоку было напісана дата яго узнікнення, і
устроенне як месца, дзе гэты твор узнік. Вось, і менавіта таксама Адам Осіпавіч падтрымаў маю ідэю. Ён быў, скажем так, таксама не супраць таго, каб аўтарства было прыпісана менавіта Габрыэлі Пузыні. Ну і магу сказаць, што толькі займаючыся менавіта ўжо вось гэтай тэмай, конечно ж, я не магла не адчуць прыгажосць і глыбіню яе ўласнай творчасці польскамоўнай, уже той, што вядома, это яе творчасць. І, конечно, я у яе вось пачала ўваходзіць пакрысе, і да гэтага часу мяне гэта творчасць захапляе, вабіць да сябе, і я з такой радасцю, з прыемнасцю заўсёды імкнуся перакладаць яе творчасць, творы, каб сучасны наш беларускі чытач таксама мог адчуць усю прыгажосць, усю такую высокасць духу, прыгажосць вобразаў яе уласнай творчасці Габрыэлі Пузыні. Гэта значыць, што на сённяшні дзень вядомы адзін беларускамоўны верш Габрыэлі Пузыні. Ну так, у маім як бы такім доказе, што гэта менавіта яе, магчыма, яе твор. А наколькі багата польскамоўная паэзія па колькасці сваёй Габрыэлі Пузыні і якая частка з яе польскамоўных твораў перакладзена на беларускую мову? Польскамоўная спадчына Габрыэлі Пузыні вельмі багатая, разнастайная ў жанравых адносінах. Цікава тое, што яна, конечно ж, атрымала гэты дар літаратурны, звыш ад пана Бога, як кажуць, вот гэтыя дары былі атрыманы ёю, і з дзяцінства ўжо вядома было, што яна папісывала вершыкі такія, чыста такія дзіцячыя, тыпу як там мышка бегла і дзяўчынка хварэла, і яна з'ела ў яе на століку варэнніца такое, вось гэта ўжо была нагода, каб тыпу 5гадовае дзіця напісала нейкі такі вершык, і сямейнікам сваім, маме, тату, сястрычкам прачытала. Габрыэля была малодшая дачушка, трэцяя малодшая дачушка у сям'і такога высокага арыстакратычнага паходжання графа Адама Юнтера і Александра Стызенгаузаў. Вельмі такія знакамітыя прозвішчы беларускай такой тагачаснай арыстакратыі, князькага паходжання, культурнага вельмі такога попыту і у сферы сваіх адносінаў, дзейнасці людзі. І, конечно, яна расла у сям'і такой, дзе дух асветы, хрысціянскай малітвы, конечно ж, это была вельмі хрысціянская пабожная сям'я, панаваў атмасфера культуры, шматлікія тагачасныя літаратурныя дзеячы, культурныя дзеячы былі сябрамі, гасцямі яе бацькі, перадусім Адама Юнтера, які неўзабаве па нараджэнні Габрыэлі ўжо гады 3 ёй было, дзеці, это быў 1818 прыкладна год, ось ён набыў маёнтак Дабраўляны, былы Сангушкаўскі палац, і там асталявалася сям'я на такое ўжо грунтоўнае жыццё. Это была асноўная іх рэзідэнцыя, на зіму выязджалі ў Вільню. І вось там яна ў такой атмасферы культурнай, духоўнай, у асяродку творчая інтэлігенцыя, якая была гасцямі Дабраўлянскага палацу, гадавалася. І, конечно ж, гэта ўплывала на яе густы, інтарэсы. Трэба сказаць, што адукацыю яна атрымала хатнюю. Маці была таксама галоўнай такой выхавальніцай сваіх дачок. І, конечно, калі сям'я цешылася літаратурнымі такімі экзерсісамі маленькай Габрыэлі, то, конечно, калі яна ўжо вырастала, і талент яе развіваўся, і талент ёй пачаў быць заўважным, вось то паўстала пытанне ўжо аб выданні яе кніжачкі. І вось гэта ўжо спрычынілася да такое,
не вельмі пажаданым з боку маці. Ёй здавалася, што дзяўчына з такога роду, асяроддзя ёй не належыць вот так публічна выстаўляцца, там друкавацца дзесьці. Гэта не той занятак, які б яна б хацела бачыць у сваёй дачкі. І толькі ўмяшанне Ігнація Ходзькі, які быў вядомы на той час літаратар, які быў добрым сябрам дому, і Габрыэля давярала яму свае вершы. Яны ўжо разыходзіліся ў рукапісах там па сябрах, там па знаёмых, і ён паспрыяў таму, што угаварыў маці фактычна, што калі каб яна дала дазвол, бо для Габрыэлі было вельмі важна думка бацькоў, і аслухацца бацькоў гэта было не па-хрысціянску, гэта было не па той сістэме выхавання, якую яна атрымала. І толькі тады, калі Ігнацый Ходзька так заступіўся за Габрыэлю, сказаў, што калі не будзе такога дазволу, то ў прынцыпе яе вершы даступныя, ходзяць у людзей, у нейкіх газетах, там нават ужо з'яўлялася і публікацыя, яны будуць проста без дазволу апублікаваны. Гэта будзе зусім не такі ўжо добры момант. Напрыклад, выкраў цябе Габрыэля вершы, хтосьці надрукуе, і тады маці згадзілася. І так у 1843 годзе быў выдадзены яе першы зборнік, які меў адпаведную вельмі сімвалічную назву «У імя Божае», «В імя Божие» на польскай мове. Туды ўвайшлі вершы пераважна такой рэлігійнай хрысціянскай тэматыкі. Трэба сказаць, што якраз такі хрысціянская пабожнасць, каталіцкая пабожнасць, якая вельмі культывавалася ў сям'і, ёю было прасякнута ўсё жыццё Габрыэлі Пузыні. І, канешне, вершы яе, яна як дзяўчына, якая ўвабрала ў сябе гэтую хрысціянскія праўды веры, конечно ж, разумела, што ўсе на першым месцы павінен быць пан Бог, і ўсе справы трэба пачынаць з Богам, у імя Бога. І таму, калі ты пачынаеш літаратурную справу, то, конечно ж, найперш першы свой літаратурны такі опус, зборнік такі трэба менавіта прысвяціць пану Богу. І таму так у такім хрысціянскім духу ёй быў сабраны гэты зборнічак, так названы, і ён атрымаў сваю такую, быў прыхільна вельмі сустрэты колам чытачоў. Яго называлі нават такой хатняй кантычкай у сем'ях знаёмых, дзе гадаваліся дзяўчаты, напрыклад, пераважна. Ўсё, ён разыходзіўся, гэты зборнік быў надрукаваны ў Вільні, і зачытываліся ім так як хатняй кантычкай. Такія сведчанні засталіся у тагачасных крыніцах. Значыць, можам упэўнена казаць пра тое, што Габрыэля Пузыня гэта хрысціянская паэтка. Можам абсалютна упэўнена гэта казаць, таму што найперш першы зборнік яе сведчыць пра гэта. Ён пачынаўся з верша «Алілюя». Гэта вітанне вясны ў васкрасенне Хрыста. На матыў было такое пазначана пад назвай верша, на матыў вядомай песні «Вясёлы нам сёння дзень настаў». Трэба было спяваць гэты яе ўжо уласны тэкст, вітанне. І так з гэтага пачынаўся зборнік. Далей там былі вершы, прысвечаныя розным такім святам літургічным. Папялец, напрыклад, верш, там гімн святому Казіміру. Вершы прысвечаныя Вастрабрамскаму абразу Маці Божай, але гэта ўжо больш з пазнейшых вершаў будзе. Але тым не менш заўсёды яе прываблівала гэта тэматыка, яна заставалася ў рэчышчы этой хрысціянскай светапогляднай парадыгмы заўсёды ва ўсіх сваіх этапах творчасці. І асабліва красамоўным верш быў ужо прыканцы, такі невялікі верш, называўся ён «Для любові пана Бога», дзе яна свядома падкрэсліла, што яна ўсю сваю творчасць, яна натхняецца гэтай любоўю Божай, і таксама у імя Бога яна піша свае творы. Можна нават яго і зачытаць. З задавальненнем паслухаем. «Для любові пана Бога.
Напярод ужо я чую, як гучыць перасцярога. Шмат хто скажа, што пішу я для любові пана Бога. Так, скажу я ўсім, браточкі, Бог, любоў мяне натхняе, як ліхтар у цемры ночкі, сэрца, розум рассвятляе. Дагадзіць жа ўсім, хто можа. Хай сабе гавораць людзі, пачала я ў імя Божа, Богу на хвалу хай будзе. Вось такі верш прысвячэння фактычна ўсёй сваёй творчасці, гэта вельмі, здаецца, хрысціянскі такі учынак, і ён вельмі так высока характарызуе, скажем так, інтэнцыі творчай Габрыэлі Пузыні, і яна засталася вернай вось праз усё сваё творчае жыццё вось менавіта вось гэтаму духу высокай хрысціянскай такой успрыняцця жыцця. Заўсёды гэта прысутнічала вось у яе творах. І таксама доказам таго, што мы яе можам абсалютна бездакорна лічыць вось хрысціянскай пісьменніцай, паэткай нашага краю, таксама сведчанне Уладзіслава Сыракомлі. Гэта яшчэ адзін бліскучы паэт 19 стагоддзя, між іншым знаёмы і нават, можам сказаць, сябра Габрыэлі Пузыні. Яе сучаснік, якраз таксама паэт сярэдзіны 19 стагоддзя. Ён нарадзіўся крыху пазней за Габрыэлю 1823 годзе і пайшоў жыцця крыху раней. Але яны у іх творчым жыцці яны перасякаліся. У 50-е гады вядомы факт, што Уладзіслаў Сыракомля наведваў Габрыэлю Пузыню у яе спадчынным маёнтку Патулін. Это там таксама недалёка да Браўляна, ўжо калі бацька дзяліў спадчыну паміж сваімі дачушкамі, то вось Габрыэлі якраз былі адпісаны Патулін і Нястанішкі. Яе такія маёнткі ўласныя, яна там бывала, прыязджала туды, хоць ужо стала з 1851 года, яна жыла ў Гарадзілаве, вот цяпер Бярэзінская Маладзечанскага раёна, вось выйшаўшы замуж за Тадэвуша Пузыню, і гэта якраз быў яго маёнтак, і там яна жыла. Але туды, вось у гэтыя бацькоўскія Браўляны, у Патулін яна прыязджала. І вось у Патуліне якраз Уладзіслаў Сыракомля наведваў Габрыэлю Пузыню, і засталося сведчанне яго верш. Яго верш прысвечаны Габрыэлі Пузыні, і зноў гэта такі загадкавы верш. Шмат працуючы ў архівах, стараючыся сабраць усё, што толькі я магу пра Габрыэлю Пузыню, таму што ў нас у Мінску, на жаль, мала матэрыялаў, і толькі ёсць вось успаміны Габрыэлі Пузыню ў Вільні і літоўскіх дварах, якія былі выдадзены ў 1928 годзе. Вось гэтыя выданні ёсць, але яе зборнікі, яе, не кажучы ўжо пра рукапісы, конечно ж, гэтага нічога няма. І вось у Віленскім архіве, у бібліятэцы Акадэміі навук імя Врублеўскіх, мне пашчасціла знайсці такі рукапіс, дзе былі запісаны два вершы. Першы верш лірнік вясковы, вядомы верш Уладзіслава Сыракомлі, і ў адным жа такім вось складзеным вялікага фармату аркушы тым жа почеркам быў перапісаны верш «Званы на глухіх» Габрыэлі Пузыні. Гэты верш друкаваўся у перыядычным друку у 50-е гады, але мне не ўдалося. Это часопіс «Слова» пецярбурскі, быў 1858 года, і я толькі ў гэтым рукапісе пазнаёмілася з гэтым вершам. Але якое маё было
надзвычайнае здзіўленне, калі я, праглядаючы выданне «Сыракомлі» таго часу, вось быў такі зборнік, ёсць такі зборнік 1862 года, Уладзіслаў Сыракомля, паэзія ўжо «Астатнія гадзіны», то бок вось апошні верш, потому што ўжо ў 1862 годзе Сыракомля пайшоў з жыцця. Габрыэля яшчэ жыла да 1869 года. Вось, і вось у гэтым зборніку 1862 года «Сыракомлі» мне трапляецца верш «Звоны на глухіх», званы для глухіх, і прысвячэнне пад назвай «До» і «Зорачкі». Значыць, камусьці было прысвечана незразумела. Конечно, калі не ведаць, што у Габрыэлі Пузыні быў такі верш, што будзеш думаць, ну, каму ён прысвечаны. Але, конечно, калі ўжо я ведала, што Габрыэлі Пузыня напісала гэты верш, і гэта адпавядала стасункам двух паэтаў, то ў мяне проста не ўзнікала сумнення ў тым, што гэты верш прысвечаны Габрыэлі Пузыні. І нікому іншаму ён не мог быць прысвечаны. Я гэты верш пераклала на беларускую мову, таксама мяне вельмі захапіў. Вось, і там ён у гэтым вершы называе Габрыэлю Пузыню святаркай нашай зямлі. Ну, вельмі цікавая цытата, можа быць, нават я бы прачытала яе. З радасцю паслухаем. Каб было больш зразумела, вось, як ацэньваў Сыракомля талент Габрыэлі Пузыні. Я прачытаю толькі цытату, заключэнне, две заключныя страфы з гэтага верша, тут 4 страфы. Вось, і ён як бы узнаўляе матывы верша Габрыэлі Пузыні. Вось, ну, вот гэты матыў хрысціянскі, званы для глухіх. Вось яны звоняць, хрысціянскія званы, і, ну, калі глухі пачуе, сляпы пабачыць, вось гэтыя Божыя праўды жыцця, бо людзі, ну, жывуць як людзі. Вось мы ведаем, што не ўсе чуюць гэтыя Божыя галасы, вось, і вот гэтыя званы для глухіх, вот гэты вобраз Габрыэлі Пузыні, ён паўтараецца ў творы Сыракомлі, і ён звязвае менавіта вось місію паэтычную Габрыэлі Пузыні, ну, вот той, каму, або адрасата свайго верша, менавіта з тым, што вот Бог дае менавіта такое пакліканне, такую місію паэту быць вось гэтым пасланнікам Бога, быць вот гэтым звонам, каб абуджаць глухіх вот у людзях вот магчымасць чуць гэтыя праўды Божыя. І вось такія заключныя 2 страфы верша Сыракомлі, званы для глухіх, ну, як я лічу, прысвечаны Габрыэлі Пузыні. Званы для глухіх. Той благословлены, кому Бог рэхам сваім стаць дазволіў, званіць для сонных, будзіць утрапёных і самалюбных, і людзей злой волі, разбіць у сферах варожых бясконца, ліхія хмары, што засцяць нам сонца. У дабраслаўнай зямлі Палямона, у шэрагах рыцараў слова і песні, вітай нам, святарка, вітай натхнёна, Бог твае спевы ўратуе ад плесні, а Беларусь табе сэрцам аддзячыць, і глухі пачуе, і сляпы пабачыць. Вось такі фенаменальны фінал гэтага верша, я была проста ўражана. Гэта у арыгінале вот капланка, ну, мы ведаем, што капелан гэта святар, які вось служыць у пэўных асяродках. Вось, і вот так ён яе бачыць сярод рыцараў пяра, сярод вот это ў літаратурным асяроддзі, ён яе бачыць вось як святаркай, капланкай. Ось. Так што гэта якраз такі сведчанне таго, што яна была вось гэтай, можна сказаць, ну, такой паэтычнай апосталкай вот этой хрысціянскай веры, праўдаў веры. Ось такая, ну,
высокага ўзроўню мастацкага ішла паэтычная евангелізацыя асяроддзя таго. Прычым такая незмушаная, там у яе вершаў няма такой нейкай такой нуднай маралізатарства, нейка такога. Не, яны вельмі светлыя, вельмі такія рэфлексійныя, натхнёныя духам Божым. Таму, конечно, для мяне яна успрымаецца як хрысціянская паэтка. Спадарыня Ірына, вы сказалі, што нават па вершах вы па кропельках збіраеце інфармацыю пра Габрыэлю Пузыню. Якія асноўныя такія крыніцы знойдзены сёння навукоўцамі, па якіх мы можам ведаць пра гэту паэтку? Крыніцы ёсць, на жаль, іх не так шмат. Найперш, конечно, гэта ўспаміны самой Габрыэлі. Яна напрыканцы жыцця, ўжо ў 60-тыя гады, яна вельмі старанна апрацоўвала свае дзённікі. Яна вяла дзённікі заўсёды з дзяцінства яшчэ. Таксама цікава вельмі у яе ўспамінах можна пра гэта прачытаць, як часам яе выкрадалі якія-небудзь такія сябры дзённікі і насіліся з імі па палацы. Яна перажывала, што там штосьці такое таемнае пачытаюць. Яна вяла заўсёды такія свае дзённікі, многа такая была уражлівая і шмат чаго, конечно, запамінала і з асяроддзя сямейнага, тых стасункаў у яе асяроддзі, вельмі шмат. І, конечно, тая культурная эліта, якая была частымі гасцямі ў бацькоўскім доме, потым у доме мужа, калі яны жылі таксама. І гэта ўсё патрабавала, конечно, шкада было б, каб гэта прапала. І таму яна, разумеючы важнасць такіх мемарыяльных крыніцаў, яна апрацоўвала свае дзённікі і пісала і надыктоўвала мемуары. Яны называліся ў арыгінале, гэта рукапіс быў, яны называліся «Моя памяць», і іх паспелі апрацаваць і выдаць друкам як я ўжо сказала, 1928 годзе у Вільні. Даследчыкі і знаўцы, тыя, хто цікавіліся менавіта яе творчасцю, Чарткоўскі і Масціцкі такія аўтары. І гэта выданне вельмі каштоўнае, але яно не поўнае. Яно ўбірае ў сябе толькі як ад нараджэння, як яна памятала сябе да 1843 года. І ў прадмове публікатары, аўтары, якія рыхтавалі гэта да друку, яны адзначылі, што будуць далей апрацоўваць і выдаваць, таму што можна ўявіць, што гэта яшчэ і 40-е гады, гэта яшчэ і 50-е гады, 60-е гады, якая велічная гісторыя прайшла перад вачыма Габрыэлі, сведкі гэтага часу. Той жа Сыракомля, напрыклад, там іншыя пісьменнікі, музыкі, мастакі, гэта ўсё былі сведчанні, у яе апісаны, але яны не паспелі да Другой сусветнай вайны выдаць гэтыя матэрыялы. І, на жаль, у пажары Другой сусветнай вайны ў 1944 годзе, калі Варшава гарэла, а рукапісы і архівы Габрыэлі Пузыні апынуліся там, якраз пераважнай большасці яе спадчына, прынамсі, гэтыя мемуары згарэлі, на жаль. І таму, конечно, толькі боль адчуваеш такі культурны, што гэта спадчына страчаная. І толькі можна тыя людзі, якія маглі зазірнуць у гэтыя ўспаміны ў свой час і нейкім чынам адлюстраваць ужо ў сваіх творах гэта, мы можам узгадаць, што
што там магло быць. Вось, і таму такой яшчэ адной важнай крыніцай звестак пра Габрыэлю Пузыню, пра палац Дабраўляны, пра яе сям'ю з'яўляецца кніга вельмі каштоўная Чэслава Янкоўскага. Это вядомы такі таксама на нашых землях гісторык, краязнаўца, які напісаў фундаментальную кнігу «Повет ашмянскі», ашмянскі павет. Тут гісторыю ашмянскага павета, гэта ж Беларусь уся, вось ён вельмі падрабязна апісаў, у тым ліку ў другім томе гэтага выдання 1897 год, это самы канец 19 стагоддзя. Вось там вельмі шмат, даволі шмат старонак адведзена дабраўлянам, гісторыі сям'і Гюнтэраў, Габрыэлі Пузыні. Вось адтуль мы таксама маем такую крыніцу інфармацыі. Далей ўжо это бадай і ўсё, што можна назваць, таму што ў прынцыпе архівы яе заставаліся, і хутчэй за ўсё архівамі потым апекаваліся сваякі, бо дзяцей у Габрыэлі не было у шлюбе іх з Тадэвышам Пузынем, але былі шмат сваякоў па лініі маці, па бацькоўскай лініі, Тызенгаўзы, у асноўным Тызенгаўзы, конечно ж, вось, і пшэздзецкія потым, вось, таксама, бо ў шлюбы былі, уступалі прадстаўнікі гэтых родаў, вось, і апекаваліся гэтымі архівамі, таму што ведаем, што Габрыэля збірала і калекцыі там, конечно, і бібліятэка відавочна была ў бацькоў еўрапейскай літаратуры, найперш чыталі на розных мовах, ось, адукаваная сям'я была. І, конечно ж, вот эти штамбухі тагачасныя, калі, знаете, уявіць, сколькі гасцей прыходзіла, і кожны ў штамбуху Габрыэлі запісываў, хто верш, хто нейкія нататкі, нешта яшчэ. Ось, і, на жаль, напэўна, большая частка гэтага згубілася, але не факт. Таму што думаю, што напэўна ёсць яшчэ магчымасць глыбей у варшаўскіх архівах гэта ўсё прагледзець, і магчыма, хтосьці з маіх калег яшчэ адшукае вось тыя запісы шырэй, чым, скажем, я магла вычытаць у кнізе таго ж Чэслава Янкоўскага. Ён прыводзіць вот якраз згадкі пра сустрэчу з Сыракомлем, это 1857 год, мемуараў Габрыэля за гэты час не захавалася, а ён сведчыць пра тое, што ён там быў. Вось. Таксама Ян Чачот быў ужо, это не ўвайшло ў самі ўспаміны Габрыэлі, мы ведаем, і таксама пакінуў штамбуху 4-радкоўе такое, рэлігійнага такога плану, таксама прыводзіў Чэслаў Янкоўскі. Таксама у штамбуху Габрыэлі пакінуў запіс Ігнацый Ходзька, які добра ведаў яшчэ з маленства Габрыэлю, якая папісывала вершы, дапамог ім убачыць свет. Ось. І Габрыэля таксама вельмі з вялікай пашанай згадывала яго заўсёды, вот аўтар образов, образы літэўскія, вот эти літоўскія малюнкі вядомыя, празаічныя, такія абразкі Ігнацыя Ходзькі, якія былі любімым чытаннем тагачасных культурнай эліты нашага краю. Яго ведалі ўсе, яго любілі ўсе, Ходзька быў мэтрам літаратурным, прызнаным аўтарытэтам. Вось, і ён таксама ёй запісаў, на шлюб яе, калі з Тадэвышам Пузынем у іх быў шлюб, ужо 1851 год, то ён назваў яе музай нашага краю, якая вось шлюбным вяночкам увенчыва зараз свае скроні, вось так яе прывітаў, вось назваў музай нашай зямлі. Вось таксама вельмі такое, знакавае сведчанне, прызнанне таго, што яна, як бы, у коле пісьменнікаў таго часу, яна мае сваё адметнае месца, што яе таксама шануюць і цэняць як такую унікальную, адметную аўтарку, пісьменніцу нашага краю, беларускай зямлі, таму што яна нідзе больш не была. В прынцыпе, ў 1857 годзе яна з'ездзіла ў вандроўку загранічную. Была ў Маріенбадзе, ў Парыжы, у Кракаве, і вярнулася потым ізноў сюды ў свае любімыя мясціны. І тут ужо фактычна з гэтага нашых беларускіх ландшафтаў, краявідаў, зямлі і нябёсаў беларускіх вырасталі яе творы,
як паэзіі, так і прозы, ну яшчэ яна і драматургію пісала, ну вот і мемуарыстыку, так што яна такая шматгранная, аўтарка вельмі плённая, і я думаю, што яе творчасць просто, вось, калі я ў яе паглыбляюся і чытаю, мне здаецца, яна вельмі актуальная. Тыя вобразы, тыя тыпы людзей, якія яна паказвае ў сваёй прозе, тыя думкі ў вершах, якія яна выказвае. Вот, ну, мне вот сучаснаму чалавеку яны вельмі адгукаюцца. Мне здаецца, што ну, сучаснікам маім, таксама людзям, якія цікавяцца вот, нашай мінулай культурай, культурай 19 стагоддзя, гэта вельмі блізка, таму мне хочацца гэта перакладаць. То бок паэзія Габрыэлі Пузыні актуальная на сёння? Мне здаецца, што так, конечно, таму што вось яна, па-першае, яна ну, апрамененая, скажем так, Божай любоўю, Божымі праўдамі веры, то гэта не можа як бы нейкі, ну, быць неактуальным. Вось, конечно, калі мы згадаем 20-е стагоддзе, Беларусь у 20-м стагоддзі, калі, конечно, тут, ну, у нас зусім, так сказаць, былі іншыя такія, ну, прыярытэты культурныя, ўсё, калі ўсё-такі атэізм там вызначаў, там, ну, класавая барацьба была, так сказаць, вот, у літаратуры віталася, то, ну, можа быць, да, тады творчасць Габрыэлі Пузыні не была запатрабавана, пра яе мала згадвалі, не згадвалі, але як толькі вось час змяніўся, адкрылася вось гэта, зноў вярнуліся да гэтых праўдаў, да гэтых вечных праўдаў жыцця і каштоўнасцяў, калі вось гэта любоў да Бога, любоў да бліжняга, якога б стану ён не быў, яна ёсць каштоўнасцю, ось, то яе творчасць якраз адкрывае гэтыя каштоўнасці, вось любоў да Бога, любоў да бліжняга, і просто гэтымі ўсімі вот, у канкрэтных праявах насычаны яе творы. І проза, і паэзія, вось, і, ну, все, вось, дух гэты, ну, ён прысутнічае, таму што ён дух — гэта дух, ён або ёсць, або няма. Вось у творчасці Габрыэлі Пузыні ён якраз напоўніцу адчуваецца. Вось мне вельмі падабаюцца, напрыклад, вобразы сялян, якія яна стварала ў сваіх апавяданнях. Напрыклад, у яе ёсць такое цыкл апавяданняў, называецца «Слоўцы люду». Там яна назвала гэта зярнятамі, там такіх 13 мініяцюр, вельмі маленькіх, пра розныя такія эпізоды сялянскага жыцця, якіх яна была сведкамі гэтым. Вот, там, ось, і яна заўсёды ўмела паказаць вот гэту годнасць простага чалавека, селяніна, яго таксама пабожнасць, яго людскасць, яго чалавечнасць, тое, што гэтыя людзі вельмі, скажем так, яны глыбокія таксама, вось, і вось гэта, ну, вельмі незвычайна. Напрыклад, мяне крануў з гэтых зярнятак адзін такі аповед пра стагадовую бабулю, старую, вось, якая ўсё там дапамагала па гаспадарцы, там, ну, там лушчыла боб, фасолю сядзела, там, калі ўжо там не магла, ну, больш такія цяжкія працы выконваць, і гэта вельмі здзівіла, калі напішуць паню М, которая, ну, гэта ўсё бачыла. Она говорит, ну, магчыма, гэта нейкія таксама, яна сама была таму сведкаю, вось, і вось яна здзівілася гэтаму, што такая, ну, вось, жанчына, яна так актыўна дапамагае, такой дабрынёй свеціцца яе аблічча ўсё, і яна запыталася ў яе, вот як, якой, ну, моцыю, што дае сілы такія, вось, вам. І гэта старенькая бабуля адказала ёй, і ў апавяданні Габрыэля Пузыня ўжывае аўтэнтычны яе адказ. І гэта менавіта, ну, скажем так, беларускі такі варыянт, не польскі моўны выраз. Яна адказала «Христос держит». І вось гэта, ведаеце, вот, конечно, вот на гэтых такіх вот нюансах, дэталях яна ўмела іх бачыць у жыцці, трымаецца яе таксама проза, ось, дзе яна праз нейкае слоўца, праз выраз нейкі магла паказаць вось
аблічча сваіх герояў. Яна піша таксама, вот у гэтай спецыяльна яна чула гэту мову, ужывае мову сялян, якую яна чула, яна ўжывае ў сваіх тэкстах польскамоўных, каб паказвае каштоўнасць гэтых выразаў усіх. Не цураецца гэтага, таму яна была такая графіня, філантропка, як бы мы сказали, дэмакратычных поглядаў была, так, паэтка-дэмакратка, как было прынята пісаць пра нашых пісьменнікаў, якія звярталіся да лёсу народа, пра таго ж Сарапомлю, іншых аўтараў. А гэта было, ў прынцыпе, натуральным для яе у плане гэтай любові да бліжняга, хрысціянскай любові да бліжняга, хто бы ён ні быў, селянін ці прадстаўнік яе асяроддзя, дзяўчыны, жанчыны, з якімі яна сябравала з яе асяроддзя. Для яе гэта было вельмі важна, такая чалавечнасць, такая дабрыня, гэта жыццё з Богам у душы, быць напоўненай любоўю Божай. Гэта з яе творчасці напоўніцу струменіць і пераліваецца ў нас сённяшніх, якія чытаем яе творы, якія пазнаем праз яе творы, туры, чаіснасць, якую была таксама вельмі прыгожай. І гэта такія канкрэтныя, вельмі такія глыбокія вобразы і веды пра той час. Мне здаецца, мы гэтым таксама напаўняемся і культурна ўзбагачаемся, духоўна ўзбагачаемся. І таму, я думаю, гэта паэзія важная сёння, актуальная. Часта, калі пішуць пра Габрыэлю Пузыню, пішуць пра літаратурны салон, які яна стварыла ў сваім маёнтку. Што вядома нам пра гэты салон? Пра салон Габрыэлі вядома не так шмат, але гэты салон ужо ў маёнтку мужа у Гарадзілаве яна стварыла, конечно, на ўзор Дабраўлянскага, бо яна гадавалася ў атмасферы такога салону. Калі збіраліся музыкі, літаратары, ігралі на фартэпіяна, спявалі, выконвалі музычныя кампазіцыі. Былі шмат у яе прысутнічае таксама рэальных прадстаўнікоў культурнай эліты таго часу. Пісьменнікаў мы назвалі, але былі яшчэ, напрыклад, музыка Ян Рэйнер, вядомы тэдывілінскі музыка, або мастакі, той жа Казімір Бахматович, наш Бахмет, яна яго называла, Ян Рустэм, часта згадвала яго, Арлоўскі, яму апавяданні прысвечаныя. Гэта людзі, якія былі гасцямі і, конечно ж, абмяркоўвалі літаратурныя творы, чыталі творы, ставілі нейкія п'ескі, напрыклад, музычныя кампазіцыі гралі. І у такой атмасферы яна гадавалася. І, конечно, калі яна сама ўжо аддзялілася ад бацькоўскага дому, выйшла замуж, ужо жыла сваім домам у маёнтку Гарадзілава, то, конечно ж, яна, ёй было гэта арганічна патрэбна. І таму, конечно, яна запрашала да сябе таксама прадстаўнікоў культурнай эліты краю. Хоць мы пра гэта не ведаем непасрэдна, таму што, як я ўжо сказала, успаміны гэтага часу не захаваліся. І толькі у другасных крыніцах мы можам рэканструяваць, узнавіць гэты факт, што так было. І сапраўды так было. Это ўжо 50-е гады, 60-е гады. І таму згадваюць і той же Чэслаў Янкоўскі, яшчэ ў іншых крыніцах згадваецца, што так, да, у Гарадзілаве быў такі салон, асабліва любіла моладзь збіраць вакол сябе Габрыэля, і у тым ліку моладзь вясковая была у яе поле зроку заўсёды. Яна наведавала бацькоў, іх старалася таксама, каб медыцынская апека, школьная нейкая адукацыя была, там вялікая апякункай была гэтых справаў. І відавочна, што ў гарадзілаўскім маёнтку збіралася, прынамсі, такая, можа быць, блізкая к мінскаму колу культурная эліта. Той жа Станіслаў Манюшка мог быць там гасцямі, Дунін Марцінкевіч. Я вельмі
ну, так, думаю, што ён быў таксама мог быць там. Вось Сыракомля таксама, ізноў жа такі, не толькі ў Патуліне, але мог быць і тут. Ось, і, ну, тым больш, што у Вільні таксама тое віленскае кола знаёмых, тут же не праблема было прыязджаць сюды, так што там вось гэтай чытанне вершаў, пастаноўка нейкіх сцэнак, п'есак, а Габрыэля ўжо ў 60-е гады актыўна занялася якраз драматургіяй. Яна пісала п'есы, і яны ставіліся на віленскай сцэне. Ну і нейкія інсцэніроўкі, конечно ж, у Гарадзілаве былі. Таму вельмі, так, думаю, слушна меркаваць, што у Гарадзілаве маглі быць і той жа Станіслаў Манюшка, ось, і тое кола, ось, культурнай эліты краю, якое тады, ну, мы больш-менш вядомае нам, так, ужо названыя тут імёны. Ось, таму, ну, гэта, ну, гавораць пра тыя традыцыі культурныя, якія былі так у нашым краі, даволі такія, ну, грунтоўныя, цікавыя, вось, і думаю, што нам сёння пра гэта ведаць пажадана і, ну, па магчымасці адкрываць, можа нават узнаўляць такія асяродкі таксама. Спадарыня Ірына, вы як ніхто пагружаліся ў творчасць Габрыэлі Пузыні. Ці ёсць у вас любімы верш Габрыэлі? Мне так любимыя вершы мяняюцца. Вось некім аднім захопішся, жывеш ім, жывеш, потым ужо другім захопішся, ім ужо пачынаеш жыць. Вот як я ўжо прачытала, это для любові пана Бога. Вот ён мяне пастаянна вяртаецца да яго, так, думка мая, і думаю, ну вот як же ж гэта прыгожа, вот так вот пра творчасць сказаць, што яна з любові Божай вырастае і любові Божай ахвяруецца. Ось, ну, конечно, мяне вельмі хваляваў, цікавіў мяне верш, прысвечаны Адаму Міцкевічу. Гэта проста надзвычайны верш у творчай біяграфіі Габрыэлі. Яна любіла прысвячаць шмат вершаў, яе прысвечана розным асобам, ну, і там дзяўчынам, жанчынам, сяброўкам з яе, ну, сацыяльнага асяроддзя, многім вельмі прыгожыя вершы ёсць. Ну, а вот такім знакавым постацям, вось гэта якраз Адам Міцкевіч і Тамашу Зану прысвечаны верш. Ёсць гэта вядомыя вершы. Я вельмі захаплялася гэтымі вершамі, ну, у той час, калі вот перакладала іх, калі гісторыю гэтых вершаў, ну, адкрывала. А пра гэта якраз напісана, захавалася частка ўспамінаў, таму што Тамаш Зан гасцяваў у Дабраўлянах у 1842 годзе. Якраз калі ён ужо адбыў філамацкую ссылку сваю, і, ну, доўгі час не мог прыехаць, вярнуцца ў Беларусь, ён мусіў яшчэ жыць у Пецярбургу пэўны час, пакуль улады расійскай імперыі тагачаснай дазволілі яму вярнуцца ў родны край ужо, і ён вот вярнуўся з тых мясцінаў. І, конечно ж, адным з першых, хто запрасіў гэтага выгнанца Зана, гэту легенду філамацкую, быў Адам Гюнтер, бацька Габрыэлі Пузыні. І вось зімой, ось на запусты, як піша Габрыэль, якраз вот Зан некалькі месяцаў прыехаўшы гасцяваў у Дабраўлянскім палацы. Ну, яны сумовіліся з Габрыэля, абмяркоўвалі розныя рэчы. Гэтай падзеі прысвечаны некалькі старонак яе ўспамінаў за гэты год. Ось, вельмі цікавыя. І яго, калі яго сустракалі і віталі, у гонар яго яна напісала вот верш гэты да Тамаша Зана ў стылі музычнай кантаты, дзе яго вот так, ну, велічалі, узвялічвалі вот як асобу, як творчую асобу, як выгнанца, як такога, ну, вельмі такога аматара жанчын, які заўсёды, ну, пакланяўся жанчыне, вось, і як чалавека хрысціянскага вельмі, вось, таксама на некалькі куплетаў гэтага твора з такім рэфрэнам, вось, вітальным у гонар Зана,
Тамашазана. Вядома, што гэты твор выконваўся як музычны твор у гонар Тамашазана, калі ён прыехаў да Браўляну. Ну, а музыку, вот, наколькі стала вядома, напісаў таксама прадстаўнік роду іхняга брат маці Канстантин Тазенгаус, вядомы пастаўскі гаспадар, арнітолог, даследчык. Это таксама вот сям'я, якая таксама шмат уплывала на станаўленне Габрыэлі, яе творчых прыярытэтаў. Што вось гэты верш Тамашазану вельмі прыгожы. Ну, а Адаму Міцкевічу гэта наогул вельмі цікавая гісторыя, бо Адам Міцкевіч ўжо у 10гадовым узросце Габрыэлю просто яго творчасць захапіла. Вось, і, ну, конечно ж, Міцкевічам заўсёды зачытваліся у нашым краі, ва ўсіх шляхецкіх сем'ях, дамах, нават калі ён ужо быў выгнанцам, у Парыжы жыў, але ўсё-такі творы яго траплялі ў Беларусь, вось, распаўсюджваліся, чыталіся, і той жа Пантадэуш, і вершы яго, балады яго. І Габрыэля, конечно, яна напітана была гэтымі вобразамі, рамантычнай узнёсласцю Міцкевіча. Это быў любімы для ўсіх і для яе таксама аўтар. І, конечно, ўжо ведаючы, што ён жыве ў Парыжы, далёка ад айчыны, ад любімага Нёмана свайго, ад краявідаў гэтых родных, якія ён так любіць, ведалі ўсе, чытаючы яго творы, як ён настальгуе па родным краі. І вось Габрыэлі прыйшла такая вельмі велічная рамантычная ідэя ў галаву. Яна напісала верш, прысвечаны Адаму Міцкевічу, да Адама Міцкевіча, пасланне такое яму ў Парыж. Вось. І да гэтага паслання далучыла флакончык нёманскай вады і кветку з Ковенскай даліны. І вось гэта апісана у яе ўспамінах усё гэта падрабязна. Яна піша, што сястра яе была там, ну, чоўнам па Нёмане праязджалі, яна ёй даручыла спецыяльны флакончык падабралі, каб вадзічкі нёманскай зачэрпнуць. Вось, бо гэта ж радаводная рака у санеце Міцкевіча «Не мне домова жеку моя, моя радаводная рака Нёман». Вось гэтай радаводнай вадзіцы нёманскай яму туды паслаць. І кветка з Ковенскай даліны, а Ковенская даліна, вядома, таксама вельмі знакавая такая у творчасці Міцкевіча мясціна. Ён і жыў, і выкладаў у Коўна, і таму вось там, дзе, ну, вось, упадае Вілія у Нёман, вось гэта даліна якраз такі, мне давялося там пабываць, я пабачыла, думаю, да, тут, конечно, цікавае месца, так вот з гэтай даліны Ковенскай таксама кветачку хтосьці з знаёмых, таксама па даручэнні Габрыэлі прывёз. Нават яна піша, так што уже год, як яна ляжала, відаць, была засушаная так адмыслова. Вось, і гэта ўсё пасланне трапіла, бо таксама сястра яе адпраўлялася ў Парыж, і была нагода перадаць гэта пасланне Адаму Міцкевічу. І вось гэты верш, конечно, вот прысвечаны Адаму Міцкевічу, мне здаецца, ён вельмі такі, ну, красамоўны, і яна падкрэслівае сваю блізкасць да яго, і менавіта вот гэты ён напоўнены такім патрыятычным пачуццём еднасці, вот гэтай літвінскасцю духу. Вось, як такі этнакультурны феномен для нашых прадстаўнікоў тагачаснай культурнай эліты краю, вот гэта літвінскасць, літвінскі патрыятызм быў натуральны, бо мы ведаем, што у паняццях 19-го стагоддзя вот тая гістарычная Літва, это Беларусь, вось гэтага заходняя Беларусь, Нёманска, Нёман, Вілія, вот гэты басейны нёманскія, гэта вот Літва якраз гістарычная. Ну, а Русь, вот Беларусь, уласна, это вот Двіна, Надзвінне, Днепр, вот гэта вось як бы так вот. Але гэта ўсё адна Беларусь, таму сёння ў нашым дыскурсе мы разумеем гэту літвінскасць як тую самую беларускасць. І вот яна падкрэслівае гэту вось літвінскасць сваю, яго, вот я, літвінка, цябе вітаю, бо сваяцтва, зямляцтва мне дае адвагу. Ну, бо яна такой жа вот, ну, сябе адчувала, ну, такой маленькай, вельмі сціплай у параўнанні з геніем, веліччу Міцкевіча, але адважылася яму паслаць гэты верш. Ну, і не ведаеце, ёсць у наш час прачытаць гэты верш? Канешне, мы з радасцю паслухаем.
да Адама Міцкевіча, пасылаючы яму крыху вады і кветак. Дару майго не адпрэчыш, Літвіне, ён успаміны абудзіць сабою. Вырасла ў Ковенскай кветка даліне, Нёман сваяк падзяліўся вадою. Плынь, што да мора імкнулася бачна, марам вяртае тваім спадзяванне. Нёман, за песні хвалы табе ўдзячны, шле ад Літвы ўсёй табе прывітанне. Ад усіх рэк і літоўскіх крынічак, дзе землякі твае песні спявалі, кроплі іх слёз, хто ўзгадае, падлічыць, што разам з песнямі ў Нёман сплывалі. Сам ты калісьці ў запале юначым, слёзы крышталю то тросамі ў маі, дол чужаземскі ўжо іх усмактачыў, ды пазастаўся выток іхні ў краі. Помнячы, што не вяртаюцца плыні, воды кірункаў сваіх не зракуцца, ластаўкай лепей для нас будь, Літвіне, каб у Літву мог яшчэ ты вярнуцца. Каб жа дарунак з Літвы не згубіўся, ды спрычыніўся да ўзняцця настрою, шчыра святар тут над ім памаліўся і асвяціў той флакончык з вадою. Мэта моя, хоць адною хвілінай, роднай вадой наталіць тваю смагу. Чую сябе, я таксама, літвінкай, статус зямлячкі дае мне адвагу. Ну, вось такі вот кантэкст гэтага верша, ён вельмі ўзрушае, мне здаецца, вот так і звязвае вельмі моцна гэтыя ніці творчасці, пакаленні творчыя, пераемнасць гэтую творчую нам паказвае. Ну і трэба дадаць хіба толькі тое, што калі Габрыэля ў 1857 годзе наведала, вось, паехала ў замежную вандроўку, наведала таксама Парыж, то там яна сустракалася. Адама Міцкевіча ўжо на той час не было, як мы ведаем, жывых, ён пайшоў жыцця на некалькі гадоў раней, але яна сустракалася там з Антонам Гарэцкім, які меўся ажаніцца з Марыяй, дачушкай Міцкевіча, і ён ёй паведаміў, што верш захоўваецца ў яго. Міцкевіч гэты верш атрымаў. А што вадзічкай нёманскай з флакончыка гэтага, ну, якую святар асвяціў перад адпраўкай, як мы чулі ў вершы, быў ахрышчаны найменшы сынок Міцкевічаў, які, ну, ўжо пасля, ну, якраз адпаведны час тады нарадзіўся. Это ж быў 1842 год. Вось там яшчэ якраз нарадзіліся сын Александр, і яшчэ адзін хтосьці з гэтых дзяцей быў ахрышчаны таксама. Но мне было вельмі цікава наконт кветкі з Ковенскай даліны. Я у адной са сваіх такіх, ну, польскіх вандровак на нейкай канферэнцыі, ну, размаўляючы з калегамі, хто ведаў і быў абазнаны ў справах гэтага верша, мне сказалі, што у Міцкевіча, калі ўжо вот па яго смерці, ён памёр, як вядома, у Канстанцінопалі, у Стамбуле падчас вот гэтай 1855 года руска-турэцкай ваеннай кампаніі. Вось у яго сакваяжы знайшлі пакетик з засушанай кветкай, засушанымі кветкамі. Вось што гэта такі факт ёсць у біяграфіях сустракаецца. Так што, напэўна, гэта была тая самая кветка, што паслала яму Габрыэля Пузыня. Спадарыня Ірына, у 2019 годзе ў касцёле Божага цела ў Беразінскім была ўсталявана памятная дошка, прысвечаная Габрыэлі Пузыні, і там напісаны ўрывак з яе твора. Што гэта за ўрывак? Ну, гэта дошка была адкрыта, да, сапраўды, у 2019 годзе. Гэта быў год 150-годдзя па смерці Габрыэлі Пузыні. І вось так, такой падзеяй уганаравалі гэтую дату. І, ну, ініцыятыва належала пробашчу касцёла Божага цела ў Беразінскім, былым гарадзілаве, ксяндзу каноніку Сяргею Бараўнёву, які
вот, ну, на яго замову была зроблена гэта дошка, вельмі прыгожая дошка, якая, ну, паказвае так вот усю прыгажосць і узнёсласць духу Габрыэлі Пузыні. І там такі тэкст, ну, трошачкі з яе знаёміць з яе біяграфіяй, вось, з тым, што яна вот пісьменніца, якая любіла вельмі Бога і хваліла, славіла яго ў сваіх вершах, такі хрысціянскі ракурс яе паэзіі падкрэслены, вось паказаны некалькі штрыхоў да яе біяграфіі і сапраўды заканчвае тэкст на гэтай мемарыяльнай дошцы, таксама сімвалічны вельмі фрагмент з яе верша, звернутыя да Бога. Вось гэта таксама яе як бы і жыццёвая, і творчая крэда. Вот так гучыць. Вось так ён гучыць. Да Бога. Мне добра ўсё, калі ты мной кіруеш. Мне сумна ўсё, калі сама паную. Ты за мяне і думаеш, і чуеш. Са мною, Божа, будь, і не ўпаду я. Вось такое крэда, жыццёвае, творчае, сапраўды заўсёды Божа будь. І ён быў з ёю, канешне ж. Нават мне здаецца, сімвалічны яе ўход. Вот у яе творчай спадчыне ёсць таксама некалькі вершаў, прысвечаных Маці Божай, вельмі прыгожыя вершы, таксама іх у свой час пераклала на беларускую мову, і яны ёсць у вот кніжачцы, якая... кніжачка. Яны ёсць у кніжачцы, якая вось выйшла у 2018 годзе. Тут 25 вершаў Габрыэлі Пузыні у арыгіналах і ў перакладах на беларускую мову. Вершы, прысвечаныя Маці Божай, тут ёсць таксама. Это вот абразу Маці Божай Вастрабрамскай прысвечаны верш, вельмі прыгожы. І таксама верш на небаўзяцце Найсвяцейшай Панны Марыі. Яна вельмі таксама шанавала гэтае свята. І вось, мне здаецца, яна заўсёды была пад апекаю Маці Божай, таму што незвычайна тое, што яе уход з зямнога жыцця быў акуратна другі дзень пасля вось гэтага свята ўрачыстасці ў небаўзяцце Найсвяцейшай Панны Марыі. 16 жніўня яна пакінула зямное жыццё, Габрыэля Пузыня. Так што, напэўна, тут такая сімволіка датаў, лічбаў ёсць, якая таксама сведчыць пра тое, што, ну, пад апекаю Божай, што сапраўды Бог заўсёды быў прысутны ў яе жыцці, і яна вот чулася пад ягонай апекаю. Ось это вельмі таксама такое сведчанне знамянальнае, на маю думку. Спадарыня Ірына, хацела яшчэ запытацца пра партрэт, па якім мы сабе ўяўляем, як выглядала Габрыэля Пузыня, калі ён быў створаны. Партрэт вось гэтым яе такой маладой, прыгожай, такой знёслай дзяўчыны, які быў змешчаны у яе таксама выданні яе ўспамінаў, і вот ён заўсёды суправаджае ўжо выданні Габрыэлі. Ну, найбольш вядомы гэта партрэт зрабіла Марыя Тызенгаус, адна з яе, ну, вот, сясцёр ужо з стрыечных па лініі маці. Вось, і ён, бо дзяўчыны малявалі, яны вучыліся дома заўсёды. Вось, і адных з такіх вось хвілінаў сумеснага побыту дзесьці, ці ў паставах, ці, можа, у дабраўлянах. Вось, быў такі вось намаляваны партрэт, ён захаваўся і фігуруе вот у яе выданнях цяпер. Вось, ну, ёсць таксама некалькі іншых партрэтаў, ўжо больш, ну, пазнейшыя даследчыкі іх адшуквалі. Вот парыжскі партрэт Габрыэлі Пузыні, і ёсць таксама ўжо пазнейшыя партрэты, друкаваліся пры яе публікацыях у газетах, дзе яна друкавала свае творы. Это 60-е гады. Вот тыгоднік Віленскі, Віленскі веснік, або хроніка родзінна, сямейная хроніка. Вось у гэтых выданнях змяшчаліся ўжо такія яе больш такім сталым узросце, такая, ну, паважная пані, вось, графіня.
Габрыэля. Вось. Але вот гэты знёслы юны партрэт, вось напісаны яе вот сястрой, якраз ён натхняе вельмі так на то, каб і творчасць яе спазнаць глыбей. Спадарыня Ірына, я думаю, што кожны глядач-слухач, які праслухае нашу праграму, запытае так, а дзе ж прачытаць вершы Габрыэлі Пузыні. Я, напрыклад, прачытала ваш цудоўны матэрыял і вельмі ўдзячна у 3-м нумары часопіса «Наша вера». Сёлетні гэты матэрыял акурат прысвечаны да юбілея Габрыэлі Пузыні, да 210-годдзя з дня нараджэння. У нашай веры гэта не першая публікацыя, праўда? Так, это не першая публікацыя. Вось пасля маіх студыяў з паэмай «Мачаха» я вось занялася непасрэдна творчасцю польскамоўнай Габрыэлі Пузыні. Ужо з 2011 года пачалі з'яўляцца публікацыі. Першая была ў часопісе «Маладосць», былі 2 апавяданні, вот «Слоўцы люду» і «Помста літвінкі», такое вельмі яркае, цікавае апавяданне. Ось там з такім маёй прадмовай «Вяртанне графіні Літвінкі» быў такі таксама публікацыя зроблена, а потым у гэтым жа годзе была таксама 3 апавяданні ў часопісе «Наша вера». І вось пачаліся публікацыі з тых часоў, практычна, калі не кожны год, то вельмі часта з'яўляліся, асабліва в часопісе «Наша вера», менавіта і вершы Габрыэлі Пузыні, і яе апавяданні. Апавяданні былі ў яе выдадзены такія 2 томікі ў 50-е гады ўжо былі выдадзены проза і верша, вот такія 2 томікі былі, і томік «Малае, а правдзівае апавяданне». Вось гэтыя таксама усе творы я ў свой час, калі ў Вільні працавала у архівах, у бібліятэцы, там гэтыя выданні ўсё ёсць, я зрабіла сабе копіі і перакладала іх актыўна. Вось, конечно, адразу ўсе апавяданні не перакладзеш, адно па адным. Вось яны мяне захаплялі проста. Яна умела, яна і сюжэт умее падаць, яна і вобразы такія стварае, што, здаецца, ты чытаеш пра нейкіх вот сваіх такіх блізкіх знаёмых, адчуваеш іх вельмі, вельмі ярка, вельмі блізка. Вось тых людзей, якія, в прынцыпе, простыя людзі з яе асяроддзя, вот сяляне мы ўжо гаварылі, такія яркія вельмі сюжэты, часам іранічныя, часам камічныя. Яна валодала з такім адмысловым пачуццём гумару. Вось, і таксама вот вельмі важна падкрэсліць, што яна была, вот мы ўжо сказалі, яна чулася літвінкай, яна была вялікай патрыёткай сваёй роднай зямлі. Беларусі мы цяпер скажам, конечно, вот эта літвінскасць, беларускасць яе, яна вельмі гэта ўсё шанавала вот гэтыя карані сваю вот злучанасць з родным краем, з роднай зямлёй. Так, як і Сыракомля, дарэчы, вось яны, вось, нават у Сыракомлі таксама ёсць верш «Рэфлексія», ўжо напісаны як ремінісцэнцыя на вершы Габрыэлі Пузыні. Мне, дарэчы, не ўдалося знайсці, які гэта верш. Вот. Ён называецца «То wszystko айчызна», гэта ўсё айчына. Вось там розныя рэаліі бытавыя, такія ландшафтныя, называе, і «То wszystko айчызна», гэта ўсё айчына. І гэта вось родны край, вот гэты малы кавалак, вось малая радзіма, як мы сёння кажам, не нейкая там, нейкая такая, гістарычная, гісторыка-палітычнае нейкае утварэнне. Не, вот гэта менавіта, гэта Дабраўляны, Ашмяншчына, гэта вось гэты Гарадзілава, Маладзечаншчына, гэта ўсе яе мясціны, дзе яна была, з якім замілаваннем, з якой любоўю яна пра гэта пісала. І, дарэчы, вот у апавяданні «Помста літвінкі» якраз такі там і такі вот мясцовы патрыятызм вельмі ярка прысутнічае, калі там кузэна варшаўскага трошки так на месца паставілі, запрасіўшы сюды, яны трохі крытыкавалі, там Літва ваша, там она такая, такая правінцыя, да, вообще там все там спіце на саломе на гарохавай, там вось ядзіце там невядома што там, батвінне адно і ўсё. Вот, і вот яна
гераіня гэтага твора, она, вот, будучы там у Варшаве з гэтым кузенам, запрасілі яго, ну, прыедзь, паглядзі сам, як у той Літве ёсць. Вот. Ну і вот сустракалі ўжо гэтага кузена, далі адпаведныя ўказанні, як яго павінны сустрэць. Вот. Каб ён менавіта пабачыў тую Літву, якую ён сябе ўяўляе. Вось, да, што там вот, усё такое, ну, зусім ніякае. Вот. І калі ён ужо зусім пераканаўся, што тут страшна проста, ну, вот гаспадыня маладая бярэ яго за руку і выводзіць у парк, у сад, і ён бачыць асветлены вокнамі палац, з якога льецца высокая музыка Полонеза Агінскага, і ён уражаны, ах, і што гэта такое? Она говорит, а ты в Літве. Вот такую, як вот мы так живем. А дзе я быў раней? Он пытаецца. А тоже быў у Літве, у той, якую ты сабе ўяўляеш. Вось таким гумаром, дасціпнасцю вялікай, вот вельмі маляўнічай, она описывае вот гэтую такую, ну, так сказать, помсту літвінкі, якая вось, ну, як бы показала, што века годна ў яе краіна. І з тых часоў яна піша апавяданні, ўжо ніхто не смеў кпіць з нашай Літвы ўжо там, вот у тым асяроддзі. Так што вось я думаю, што вельмі шмат розных такіх вот эмоцый і думак выклікае і проза, і паэзія Габрыэлі Пузыні. Мне здаецца, сучасны чытач знойдзе вялікую асалоду, чытаючы яе творы. Спадарыня Ірына, і свой матэрыял у сёлетнім нумары часопіса «Наша вера» вы назвалі таксама невыпадкова «Я шчаслівая». Гэта словы Габрыэлі Пузыні? Так, гэта словы Габрыэлі Пузыні з яе таксама дзённікаў, вось, дзе яна вот менавіта падкрэслівае тое, што яна заўсёды адчувае сябе шчаслівай у жыцці, таму што яна заўсёды адчувае сябе ў прысутнасці Божай. Вось гэта радасць Божай прысутнасці, як бы не былі нават выпрабаванні, ўжо нават напрыканцы жыцця. Вось тут у гэтым нумары змешчаны таксама ўспаміны Антонія Эдварда Адынца пра яе, і ён таксама ведаў добра Габрыэлю Пузыню яшчэ з яе маладосці, і вось і да канца жыцця фактычна быў з ёю такім, ну, сяброўскіх стасунках, і напісаў гэтыя цудоўныя ўспаміны пра яе, вось, дзе звясціў якраз гэты фрагмент вось пра тое, што яна шчаслівая, піша, што нават калі яна хварэла, яна заўсёды старалася быць, не паглыбляцца ў гэта, заўсёды старалася быць, такую паказваць, што яна радасная, шчаслівая, што яна дбае пра бліжняга, хоча падзяліцца скарбам гэтай любові сваёй душы з тымі, каго яна перад сабой бачыць. І ў гэтым, конечно, вот, ну, вялікае такое, вялікі дух любові Божай прысутнічае ў яе творчасці і распаўсюджваецца на нас, выпраменьваецца на нас сёння, калі мы чытаем, заходзім у яе творчасць, вось, пагружаемся ў яе. І гэта вельмі таксама дае адчуванне таго, што ты таксама шчаслівы. Гаспадарыня Ірына, дзякую вам вялікі. Я думаю, пасля нашай размовы ўсе проста закаханыя ў Габрыэлю Пузыню. Дзякую вам вялікі за тое, што прыйшлі і падзяліліся з нашымі слухачамі. Дзякуй таксама за тое, што мела такую магчымасць падзяліцца гэтым, тым, чым я сама захоплена ўжо так такі доўгі час. Дзякуй. Дзякуем пану Богу. Дзякуем пану Богу. Культурная раніца з Таццянай Сапегай.